И вот так вот. Уже скоро места не будет, надо еще делать уголок славы. Сярод здабытых трафеяў гомельскіх ратавальнікаў зноў папаўнення. 2 грацыёзныя кубкі за першае і трэцяе месцы. На працягу 2 дзён наймацнейшыя ратавальнікі краіны спаборнічалі ў прафесіяналізме. Сёлета прымаючым бокам стаў Брэст. У чэмпіянаце па выратавальным нагаборстве «Асвод» спаборнічала 7 каманд. Отлично, Лёша! Спаборніцтвы праходзілі па некалькіх дысцыплінах. У іх ліку самае жыццёвае. Выхад катера па трывозе, падача выратавальнага круга і транспарціроўка манекена. І хто, як не ратавальнікі «Асвод», ведаюць цану кожнай хвіліны. Бо прамядленне смерці падобнае. Тут гэта фраза гучыць не сколькі эпічна, колькі літаральна. Внимание, смена, тревога! В районе пляжа тонет человек. Катер спасательный на выход. Па нарматывах на выратаванне тапельца ёсць не больш як 5 хвілін, калі чалавека яшчэ можна выратаваць. Далей, пры адсутнасці кіслароду ў целе адбываюцца незваротныя працэсы. Помоги! Але гомельскія ратавальнікі і на спаборніцтвах і ў жыцці задачай спраўляюцца яшчэ хутчэй. Было нелегко, соперники все были достойные, сильные, но тем не менее Гомельская область заняла первое место по виду выход катер по спасательной тревоге. Мы показали лучшее время, значит, 2 минуты 23 секунды. Это отдельная дисциплина, считаю, что она одна из самых важных дисциплин. Дежурная смена выходит на катере к терпящим бедствия на воде. В это время в катере одевается водолаз, погружается там, где, к месту происшествия, где утонул человек, поднимают человека на поверхность и оказывается ему реанимационное мероприятие. Кожны выратавальны манёўр прадыктаваны самім жыццём. Крытычныя сітуацыі на вадзе здараюцца рэгулярна. Хтосьці плавае ў лодцы без выратавальных камізэлек, некаторыя на борт бяруць амаль што немаўлят. У топе парушальнікаў аматары спалучаць водныя працэдуры з прыёмам алкаголю. Папераджальныя меры дзейнічаюць не на ўсіх, так што парушальнікаў даводзіцца ратаваць. У гэтым годзе на водах вобласці выратавана ўжо 29 чалавек, 9 з іх дзеці.